Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії працює Наталія Ігнатенка. Глядіть у гэтым выпуску. У Гомелі ад выплаты збору на фінансаванне дзяржвыдаткаў за 2015 год у сувязі з цяжкай жыццёвай сітуацыяй вызвалена больш як 70 чалавек. Глядзіце другі сюжэт з цыкла, прысвечанага стагоддзю беларускай міліцыі. На пачатку мінулага стагоддзя ў Гомелі адбылася гісторыя, якая паслужыла асновай для рамана «Ільфа і Пятрова». Спартыўнае свята «Дзень здароўя» сёння правяло абласное ўправленне МНС. І больш падрабязна аб гэтым і не толькі. У Гомелі ад выплаты падатку па дэкрэту нумар 3 вызвалены 70 чалавек. Усе гэтыя людзі ў 2015 годзе знаходзіліся ў цяжкім жыццёвым становішчы. На гэтым тыдні ў Гомелі адбылося трэцяе пасяджэнне рабочай групы гарадскога выканаўчага камітэта. Пры гэтым амаль палова з іх атрымала дазвол не аплочваць збор яшчэ да моманту стварэння рабочай групы. Адпаведныя рашэнні былі прынятыя падатковымі і фінансавымі органамі. Непасрэдна на пасяджэнні групы разгледжана каля 140 заяў. Станоўчыя адказы атрымалі 37 чалавек. Рашэнне прымаецца большасцю галасоў членаў групы, у склад якой уваходзяць прадстаўнікі органаў улады, дэпутацкага корпуса, падатковай службы, юрыдычнага аддзела, органаў унутраных спраў, управлення па працы, занятасці, сацыяльнай абароне, а таксама некаторых іншых ведамстваў. Сярод найбольш важных аргументаў для станоўчага рашэння складанае фінансавае становішча і наяўнасць сур'ёзнага захворвання. Пры гэтым камісія прытрымліваецца прынцыпа канфідэнцыяльнасці. Зварот можа разглядацца пры адсутнасці чалавека. Галоўная ўмова – наяўнасць усіх неабходных дакументаў, але нават пры іх недахопе рабочая група можа вярнуцца да справы яшчэ раз. У нас было несколько таких моментов. Мы рассматривали заявление. Не хватает доказательной базы. Вот вроде бы и надо пойти, значит, на сторону 100 человек, и нужно его освободить, но, к сожалению, не хватает необходимых документов. И мы решением нашей рабочей группы принимаем во внимание, что на доработку. И рекомендуем администрациям района вот, встретиться с человеком, значит, посетить его, посмотреть условия, в каких он проживает, вот, пообщаться непосредственно с ними, чтобы можно было воочию конкретно убедиться в трудности жизненной ситуации. Гаспадаркі Гомельскай вобласці працягваюць падрыхтоўку да новага сельскагаспадарчага года. Па інфармацыі аблсельгасхарчу, гатоўнасць тэхнікі зараз складае больш як 80%. Дмітрый Котаў ознаёміўся са станам спраў у сельскагаспадарчай галіне. У гаспадарках рэгіёна рамонт пачалі яшчэ напрыканцы мінулага года. Многае зрабілі ўласнымі сіламі, і толькі складаная энерганасычаная тэхніка была перададзена спецыялізаваным прадпрыемствам. Дарэчы, зараз амаль усе рамонтныя работы за вершаны. Па рашэнні Гомельскага аблвыканкама тэхніку, прызначаную да веснавых работ, неабходна падрыхтаваць да 1 сакавіка. Дарэчы, у асобных гаспадарках задача практычна выканана. До 5 марта мы планируем правесці в каждой сельхозорганізацыі лінейку гатовнасці, взаимопроверки, будь задействована служба гостехнадзора, інженерная служба области, все основные регулировки. Ну и до 15 марта это 100% готовность к полевым работам. Я думаю, что где-то уже начнем и выполнять полевые работы. Сярод гаспадарак, дзе падрыхтоўка не выклікае ніякіх праблем, КСУП «Саўгаскамбінат Зарама» Зырскага района. У першую чаргу гэта звязана з адсутнасцю старой тэхнікі. Калі і вылучаюцца недахопы, то яны не патрабуюць значных фінансавых укладанняў. Глобальных ремонтаў мы не производзім. Можна сказаць, прычэскі у нас ідзе падгатоўка космічыцкая, то есть рулевое управление, тормоза и наведение внешнего вида. Мы делаем практически все работы своими силами. У нас нет ремонтных бригад, то есть закрепленный механизатор делает данную работу, смотрит за своей техникой. Забяспечыць 100% гатоўнасць тэхнікі, а гэта амаль 170 адзінак, на прадпрыемстве плануюць да 21 лютага. Дмітрый Котаў, Александр Харлампаў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Галоўнае ўпраўленне Міністэрства антымонапольнага рэгулявання і гандлю па Гомельскай вобласці правядзе 13 і 14 лютага гарачую тэлефонную лінію. Юрыдычныя асобы і прыватныя прадпрымальнікі могуць паведаміць аб праблемах, якія ўзнікаюць у іх пры атрыманні сертыфікатаў на тавары і паслугі, а таксама выказаць прапановы па ўдасканальванні гэтай працэдуры. Выказаныя думкі дазволяць не толькі прыняць адпаведныя меры рэагавання, але і выпрацаваць прапановы па вырашэнні існуючых праблем. Па тэлефону
Телефонаваць спецыялістам антыманапольнага рэгулявання можна з 10 до 13 гадзін па нумарах у Гомелі 31-04-58 і 31-04-57. Беларускія банкі выдаюць льготныя будаўнічыя крэдыты для тых, хто мае патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. У будучым іх могуць замяніць камерцыйнымі з далейшай адраснай дзяржпадтрымкай. Усе падрабязнасці ў эканамічным аглядзе. Таксама ў выпуску грошы грамадзян на набыццё і будаўніцтва жылля плануюць вызваліць ад дэкларавання і падатковых прэтэнзій. А каб дапамагчы будучым пакупнікам з выбарам, у Гомелі створаны адзіны цэнтр продажу кватэр. І напрыканцы праграмы цэны на прадукты. Глядзіце праграму заўтра пасля выпуску навінаў тыдня на тэлеканале «Беларусь 4 Гомель».Тэлерадыёкампанія «Гомель» працягвае рыхтаваць да эфіру цыкл спецыяльных відэаматэрыялаў, прысвечаных стагоддзю з дня заснавання беларускай міліцыі. У цэнтры ўвагі подзвігі гомельскіх міліцыянераў, гісторыя станаўлення ведамства, дасягненні супрацоўнікаў і гучныя крымінальныя справы. Мала хто ведае, але ў літаратурнага героя Остапа Бендера існаваў рэальны правобраз махляр з Узбекістана Тургун Хасаяў. Аб аферысцкіх подзвігах гэтага чалавека ў сярэдзіне 20-х гадоў мінулага стагоддзя трубіла ўся савецкая прэса. Але запісаць на свой рахунак затрыманне махляра здолела толькі гомельская міліцыя. 8 красавіка 1925 года ў кабінет да намесніка старшыні гомельскага губернскага выканкама завітаў добраапрануты грамадзянін, які прадставіўся намеснікам старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі Узбекістана і адначасова старшынёй ЦВК СССР Файзулой Хаджаевым. Госці аказалі шыры прыём, бо ён прад'явіў дакумент, які пацвердзіў стан яго асобы. Он расказаў історію о том, што ехал із Крыма в Москву, а на курорте у него похитили портфель, где находились все деньги и документы. И предъявил справку о своей личности, которая была подписана главой ЦИК Крымской республики Вели Ибрагимовым. Сумненні наконт асобы высокапастаўленага чыноўніка закраліся толькі ў начальніка гомельскага губернскага адміністрацыйнага аддзела міліцыі Матвія Хаўкіна. Аднак, нягледзячы на гэта, госцю аказалі ўсе знакі павагі. Выдаткавалі на расходы 60 рублёў, прадаставілі нумар у гасцініцы і запрасілі на фуршэт. Аднак нашоўся чалавек, каторы смог разаблачыць лічнасць аферыста, ім аказаўся ніхто іной, як глава губернскай міліцыі Матвій Хаўкін. Он нашел редкий на то время журнал «Красная Нива», где были изображены портреты всех руководителей союзных республик. И осуществил сличение портретов. Лицо гостя, хотя и было восточного типа, однако он не являлся настоящим главой ЦИК Республики Узбекистан. Падчас затрымання махляр называў дзеянні супрацоўнікаў памылкай і прапанаваў нават патэлефанаваць самому Сталіну. Аднак для такой дасканалай праверкі патрэбу не было. З Москвы на той момант ужо прыйшла тэлеграма, што Файзула Хаджаю не наведваў Гомель і не адпачываў на беразе Крыма. Аказалася, што за чыноўніка высокага рангу выдаваў сябе асуджаны за падлог рэцидывіст Тургун Хасанаў. Да візіту ў Гомель ён ажыццявіў бліскучае махлярскае турне. На рахунку узбекскага камбінатара былі некалькі дзясяткаў падманутых кіраўнікоў буйных городов – Новороссийска, Ялты, Симферополя, Полтавы, Харкова, Минска и так далее. В это же время сотрудниками милиции была обезврежена жестокая банда, крупная банда, это Луговского креса. И на фоне такой обстановки происшествие с аферистом Хасановым, оно как бы воспринималось только как эпизод, достойный фельетона. Резонансная справа становчо поплывала на кар'єру начальника губернской милиции Хаўкіна. А вось фельетон про афериста Хасанова, який був надрукований у газете «Правда» под назвой «Знатный подорожник», натхнил письменников Ільфа і Петрова на створення романа, у яким правобразом Остапа Бендера став махляр, затриманий менавіта у Гомелі. І не виключно, що калі б не місцевые правоохоўники, твор, який так дуже полюбили советские і сучасные читачи, ніколи б не з'явився у літератури і кіно. Олександр Гамоля, Дмитрий Радян, Телерадиокомпания «Гомель». У Гомельской области протягивается реализация республиканского проекта БРСМ «Открытый диалог». Это дискуссийная пляцовка, которая позволяет молоди уздымать самые острые проблемы и задать актуальные питания представникам органов улады, предпринимальникам и громадским деячам. Удельники подобных встреч охопливают самые разные сферы – от культурной спадщины краины и здорового ладу життя до места молоди у политики. Черговый «Открытый диалог» посвятили теме науки. У роли экспертов выступили представники комитета экономики,
экономики Гомельского облвыканкама, науковых установ в области, администрации свободной экономичной зоны Гомель-Ратон, а так само член Совета Республики Национального Сходу Андрей Беляков. Обмерковывались проблемы, с якими приходится сутыкаться молодым людям, которые начинают карьеру в ученого. У приватности, недохоп часу для занятков наукой связаны с занятостью на месте працы. Действительно, проблемы существуют, но нельзя забывать о том, что важно развивать ту тематику, непосредственно с которой связана твоя работа. Когда ты на практике занимаешься этими вопросами, а не где-то в библиотеке из книг черпаешь какую-то информацию. Поэтому, конечно, времени требуется больше. Приходится выходить в выходные на работу, приходится оставаться после работы. Но это реально, это возможно. Здесь было очень много услышано интересных предложений по усовершенствованию вообще научной деятельности у нас в Гомельской области, да и в целом в Республике Беларусь. Ну и в том числе каких-то, наверное, простых проблем, которые их волнуют, которые, наверное, им мешают заниматься в той мере научной деятельностью, в которой им бы хотелось. Жеўжык, Еўнік і Пунік. З героями беларускіх казак і міфаў можна пазнаёміцца на выставе ў палацы Румянцевых і Паскевічаў. Нечысцікі пакінулі свае таемныя прытулкі і паўсталі перад наведвальнікамі ў выглядзе аб'ёмных фігур. Скульптуры – справа рук майстра Антона Шыпіцы. Акрамя гэтага, арганізатары выставы стварылі віртуальную рэальнасць, дзе жывуць гэтыя міфалагічныя персанажы. Каб не заблытацца ў гэтай разнастайнасці экспанатаў, да выставы трэба ставіцца як да праходжання квесту. Спачатку наведвальнікі знаёмяцца з відэаматэрыяламі, у якіх ім прадстаўляюць герояў. Пасля гэтага яны могуць знайсці іх у скульптуры і потым у віртуальнай рэальнасці. В рамках этого приложения они уже должны понимать, что, например, какой-то из героев там отвечает или связан с плодородием. Этому герою нужно найти, например, и отдать яблоко. Кто-то является владыкой водной стихии, ему нужно найти, ну, что-то типа весла опики. Таким образом происходит, ну, некий образовательный эффект закрепления того, закрепления знакомства с этим персонажем. Проект «Ліпа Клаб» займаецца аднаўленнем сядзібы Абуховічаў пад Несвіжам. Члены клуба мяркуюць, што праз некалькі гадоў поўная калекцыя беларускіх міфалагічных персанажаў здабудзе свой дом і стане нацыянальным Дыснейлэндам. Областное управление Министерства по надзвычайных ситуациях сегодня провело День здоровья. Разом с выратавальниками активный удел у мероприемстве приняли и их семьи. Температура поветра не вельми низкая, але высокая вельготность робит знаходжение на территории в учебно-тренировочной базы Гомельского филиала университета громадянской обороны не вельми комфортным. Правда, на гэты раз на такие дробязи увагу имкнулись не звертать. Спортивное свято День здоровья для работников Министерства по надзвычайных ситуациях уже стало традиционным. Доброй традицией можно лечить и удел у мероприемстве семьи у вратавальников. Ніякого примусу нема. Кожный выбирает споборництвы по уласным жаданні. Стрельба с пневматичной винтовки, полоса перешкод, дартс, лыжная гонка и навод кидання валенка. Лепший выник у гэтым виде незвычайного споборництва, до речи, 20 метров. И еще одна личба, об якой поведомили журналисту телерадиокомпании «Гомель». За 2 години проведения мероприемства было раздадено 300 порций грецкой каши с мясом. Бо День здоровья – это не только спортивное свято. Перш за все, это свято корпоративное, якое закликано еще раз нагадать об почути коллективизму, як помеж самими вратавальниками, так и их семьями. Все готовятся, собираются по компаниям, по семьям. Где-то отойдут, кто шашлычок подготовит. Тут, в общем, и кухня подготовлена, каша будет готовиться, буфет есть. Есть места обогрева, если кому холодно. Можно всегда подойти, погреться в теплом помещении. Ну, скажем так, веселый, детский и вместе со взрослыми праздник. Гэта, а так само іншыя новины вы можете знайсці на нашем сайте у интернете по адресе www.tvergomel.by. И далее у эфиры спортивный огляд. С новинами спорту вас познайомить мой коллега Максим Савин. Заставайтесь на канале «Беларусь 4 Гомель».